тое ж пытанне, якое табе задавалі там у 91-м годзе, скажам, і ў 2011-м пазбавіцца. Ты нават перш за сцену і інакш. Час адказу. Хто тады сапраўдны аўтар гэтай кніжкі? Вы ці час? Мова сапраўдны аўтар. Яшчэ гэта самы прыхільнік постструктуралізму, да, все ще застаються при нас. А як, ну,